Поважаныя сябры, беларусы заўсёды па-асабліваму ставяцца да людзей, якія ўмеюць ствараць нешта незвычайнае, што радуе вока і сагравае душу. Да тых, хто не шкадуючы часу, узбагачае культуру, захоўвае гістарычную спадчыну, выхоўвае моладзь. Да такіх, як вы, паважаныя лаўрэаты. З правай жыцця вы абралі пачэсны абавязак захоўваць хараство прыроды, чалавечую існасць і культуру. Кожны з вас уносіць адметны ўклад у скарбонку нацыянальных традыцый, мастацтва і асветы нашай краіны. Вельмі важна, што значная частка праектаў, якія сёння азначаны прэміямі, звязаны з захаваннем гістарычнай памяці і фарміраваннем грамадскага светапогляду ў юнага пакалення. Больш таго, сама моладзь з вашай дапамогай актыўна ўдзельнічае ў дабрачыннай і валанцёрскай дзейнасці, займаецца пошуком загінулых герояў вайны, аднаўленнем імён і ўвекавечваннем іх подзвігаў. У наш лічбавы век, калі як вялікую мару будучыні вызначаюць бяздушны свет штучнага інтэлекту, а нармальны жывы дыялог людзей замяняюць сацыяльныя сеткі, вашу працу, інак як выратаваннем чалавецтва, не назавеш. Разам з прэміямі за духоўнае адраджэнне, спецыяльнымі прэміямі мы сёння па добрай традыцыі ўручаем прэміі беларускі спартыўны алімп. Атлетам, трэнерам, якія праслаўляюць Беларусь на міжнародных арэнах і на ўласным прыкладзе дэманструюць перавагу здаровага ладу жыцця. Кожны з вас, паважаныя лаўрэаты, вялікі талент. Вы сваю дзейнасцю, сваім жыццём сцвярджаеце простую ісціну. Мастацтва, творчасць, спорт, грамадская дзейнасць павінны быць высокамаральнымі і стваральнымі. Вы патрыёты па ўчынках, сапраўдная народная інтэлігенцыя па духу, для якой любоў да радзімы перш за ўсё служэнне ёй. Прага зрабіць родную краіну яшчэ прыгажэй. Вы прыклад для іншых, як разуменне таго, што толькі стваральная праца вядзе дзяржаву да росквіту, а прызначэнне грамадзяніна заўжды і ва ўсе часы абарона і будаўніцтва айчыны. Толькі такія справы узбагачаюць чалавека і вядуць яго да вяршыні ў духу. Прымушаюць імкнуцца да святла, несці яго іншым. Наш шлях – мацаванне незалежнасці, клопаты пра надзённае і будучыню, пра захаванне ў чалавеку чалавечага. Уважаныя сябры, перш за ўсё жадаю ўсім у гэтым годзе здароўя. Для нас гэта вельмі важкая катэгорыя сягоння. Дабрабыту і поспехаў ва ўсіх вашых пачынаннях. Міру, дамашняга цяпла і шчасця. Беражыце сябе.